Грамадскі дзеяч і навуковец, адзін з пачынальнікаў і ідэолагаў беларускага нацыянальнага руху, які аддаваў увесь свой час і сілы на карысць айчыны. Чалавек, без якога сучаснай Беларусі, магчыма, не існавала б. Чалавек, чыё імя у Беларусі амаль забытае. Іван Луцкевіч нарадзіўся ў 1881 годзе ў мястэчка Шаулі, што на Ковеншчыне. Ягоны бацька браў удзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага, але пазней здолеў пазбегнуць паліцэйскага пераследу і ўладкавацца на працу чыгуначнікам. Адчуць сябе беларусам маладому чалавеку дапамаглі творы Францішка Багушевіча і Вінцэнта Дуніна-Марцынкевіча, а таксама асабістае знаёмства з пісьменнікам і мастаком Карусём Каганцом. Яшчэ ў Менскай класічнай гімназіі 16-гадовы Іван Луцкевіч разам з малодшым братам Антонам стварыў нефармальны гурток аматараў беларускай гісторыі. Адначасова з паступленнем у Пецярбургскі універсітэт Іван Луцкевіч пачынае актыўна ўдзельнічаць у грамадскім жыцці. Ён з'яўляўся адным са стваральнікаў кола беларускай народнай асветы і культуры, а таксама стаў сапраўдным лідарам беларускай сацыялістычнай грамады. Беларуская сацыялістычная грамада – першая беларуская палітычная партыя, устаноўчы з'езд якой адбыўся ў канцы 1903 года. Калі да паліцыі дайшлі звесткі, што ў доме Луцкевічаў захоўваецца зброя, браты былі вымушаны таемна выехаць у Вільню і часова перайсці на нелегальнае становішча. У Вільні распачаўся новы этап працы на карысць нацыянальнай ідэі. Менавіта Іван Луцкевіч быў адным з заснавальнікаў першай легальнай беларускай газеты «Наша доля», а пасля браў удзел у арганізацыі выдання «Нашай Нівы». Апошняя стала пляцоўкай, што аб'яднала найлепшыя сілы інтэлігенцыі і адыграла вялікую ролю ў станаўленні беларусаў як нацыі. Некаторыя яго працы і погляды і сёння актуальны, напрыклад, пра ролю рэлігіі ў фарміраванні беларускага народа сучаснай беларускай дзяржавы, што не трэба акцэнтаваць увагу на якой-нибудь канкрэтнай рэлігіі. Это фактор, который не аб'ядноўвае беларусаў, а часта раз'ядноўвае. Іван Луцкевіч арганізоўваў беларускае школьніцтва ў часы нямецкай акупацыі ў Першую световую вайну. Немцы дазвалялі. І гэта быў такі перыяд, калі можна было ў школках выхоўваць беларусаў. Не было такога спрыяльнага перыяду за весь час існавання БССР, як той час нямецкай акупацыі 1915-1918 году. Іван Луцкевіч з'яўляўся сапраўдным рухавіком нацыянальнага адраджэння, сэрцам беларускага руху пачатку 20-го стагоддзя. Ён удзельнічаў у стварэнні беларускага выдавецкага таварыства, дзе пабачылі свет зборнікі Максіма Богдановича, Наталі Арсеньевай, Максіма Гарэцкага ды многіх іншых. Іван Луцкевіч быў адным з заснавальнікаў у 1918 годзе беларускага навуковага таварыства, а яшчэ праз год з ягонай ініцыятывы распачала сваю працу Віленская беларуская гімназія. Вялізнае значэнне для нашай бацькаўшчыны мела і навуковая дзейнасць Івана Луцкевіча як археолага і этнографа. Сабраная ім калекцыя старажытнасцяў утрымлівала дзесяткі найкаштоўнейшых помнікаў нашай мінуўшчыны. Сярод іх асобнік, надрукаванай Францыскам Скарынам, Бібліі 1517 года, першае выданне статута Вялікага княства Літоўскага 1588 года, святая кніга беларускіх мусульман Аль-Кітаб 16 стагоддзя, старажытныя абразы і слуцкія паясы, багаты збор манет і пячатак, ды мноства іншага. Агулам жа калекцыя, сабраная Іванам Луцкевічам, складалася з дзесяткаў тысяч экспанатаў. Гэты унікальны збор стаў асновай створанага ў 1921 годзе ў Вільні беларускага музея. Як апісваў
коллекции Ивана Луцкевича «Змитрок Бядуля». Гаворка ідзе пра рэдакцыю газеты «Наша Ніва», дзе захоўваліся гэтыя зборы. На сценах вісяць абразы даўнейшых беларускіх князёў, старасветскія беларускія вопраткі, шаблі, шаломы і панцыры 16 стагоддзя, розныя тканіны народнай беларускай творчасці, слуцкія паясы, дываны, разьба. У шафах ляжаць скарбы мінуўшых гадоў, манеты, медалі, печаткі, кнігі беларускай пісьменнасці, жывая паэма старыны. А наш геніальны паэт Максім Богданович, агледзеўшы калекцыю Івана Луцкевіча, захоплена пісаў: гэта ёсць фундамент нашага адраджэння. Гэта і за 1000 гадоў будзе сведчыць пра нас. Разам з братам Антонам Іван Луцкевіч быў адным з тых, хто 25 сакавіка 1918 года абвесціў незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Іван Луцкевіч памёр у 38 гадоў, а колькі мог пражыць. І як навуковец ён пакінуў па сабе немалы след. І вельмі заўважны след. Это ён увёў у навуковы зварот аль-кітабы. Гэта помнікі старабеларускай пісьменнасці 16 стагоддзя, напісаныя мусульманамі арабскім шрыфтам, але па-беларуску. Это таксама заслуга, это адкрыццё. Ввогуле, Іван Луцкевіч незаслужана ў нас забыты. Памяць пра яго жыве толькі у асяроддзі так званых свядомых беларусаў, а гэта павінна быць асоба агульнадзяржаўнага маштабу, агульнадзяржаўнага шанавання. Баючы пра грамадскае, ён зусім не шкадаваў сябе і ўласнае здароўе. У 1919 годзе ужо цяжка хворы на сухоты Іван Луцкевіч выехаў на лячэнне ў Закапаны. Але было запозна. Праз месяц 38-гадовы Іван Луцкевіч памёр. Аднак працы ўсяго свайго жыцця заклаў падмурак беларускага нацыянальнага адраджэння, стаў адным з пачынальнікаў Беларусі як незалежнай дзяржавы. Выбітны палітычны і грамадскі дзеяч, археолог і этнограф Іван Луцкевіч. У мае школьныя і студэнцкія гады Івана Луцкевіча мы не праходзілі, а беларуская савецкая энцыклапедыя паведамляла пра яго штосьці пагрозлівае. Маўляў, ідэалізаваў Вялікае княства Літоўскае, супрацьпастаўляў беларускі і расейскі народы. Цяпер усё больш беларусаў ведаюць, што Іван Луцкевіч быў адным з бацькоў беларускага адраджэння і аднаўлення беларускай дзяржаўнасці на пачатку 20 стагоддзя. На добры лад у нашай дзяржаве імя Івана Луцкевіча ужо вучні першага класу павінны былі ведаць як двойчы 2-4, а у сталіцы нашай незалежнай дзяржаве павінен быў бы ўжо стаяць даўно помнік Івану Луцкевічу. Спадзяюся, што дажывем да гэтага.